паўфінале вырвалі золата, апярэдзілі дуэт з Румыніяй усяго на 71 секунды. Тройку прызёраў замкнула Грэцыя. Трэнеры адзначаюць выдатныя перспектывы нашых залатых прызёраў. Была мотивация. Мы точно хотели на соревнованиях попасть в призы, но на гонке у нас была своя тактика. Из всех сил держаться вместе, как бы мы ни шли, как бы плохо не было. Ну и к финишу была огромная мотивация, поэтому сделали все, что смогли. То есть борьба была на равных, команды равные, и там они выиграли сотые секунды. Ну, уже это было отработанный вариант такой. И они где-то вот на самом финише обошли две сильные команды, которые постоянно лидируют в мире. Чэмпіёны вяртаюцца да інтэнсіўнага трэніровачнага працэсу на базе Гомельскага абласнога цэнтра алімпійскага рэзерву. Наперадзе галоўная мэта сезона – падрыхтоўка да чэмпіянату свету, які пройдзе ў Балгарыі.